Северинец не треба представляць. Я думаю, што все, хто прыйшоў, уяўляюць сабе, як бы куды, што на каго там. Але тым не менш, як бы у нас сёння вельмі такая незвыклая, можа быць, як бы падзея пачынаецца. Гэта акадэмічны праект, як бы з вельмі ясным такім месседжам канцэптуальным, а менавіта маладняк як мадэрны ці мадэрнісцкі праект як бы беларускай літаратуры. То есть дагэтуль, памятаеце, у нас сама дыхатамія, маладняк як бы узвышша была, і маладняк гэта хутчэй штосьці такое, як бы, калі не плебейскае, так ніжэйшы ўзровень, да? А вот як бы узвышша гэта ўжо эліта, якая там збіраецца, вот штосьці такое думае, важнае там як бы і стварае несмяротнае. А тут вот так вот пошумели и забыли. То есть, по сутности, перед нами распочинается такая невеликая академичная революция в форме 4 лекций, якую Ганна Северинец разом с нами усими поспробує реализовать. И я просто рады, что мы тут как бы собрались, и вот давайте привітаємо Ганну. Там же будут еще кресла, так? Да. Коли что, можно еще заносить, так что... Я хотела сказать, что это, конечно, не то, как революция, потому что маладняк вывучаецца шырока, і вывучэнне маладняка пачалося яшчэ тады, калі маладняк жыў, і першая абагульняючая такая праца, яна выйшла яшчэ ў 28 годзе, гэта была брошура Максима Гарэцкага «5 год маладняка», дзе ён рабіў такія абагульняючыя высновы. Там ёсць крэсліцы з пытання. Да, калі ён рабіў такі, абагульняў тое, што адбываецца. І, канешне, маладняк вывучалі, і, канешне, маладняк вывучалі глыбока, і вывучалі і тыя палітычныя падзеі, якія ўплывалі на развіццё і жыццё і смерць маладняка, і вывучаліся тыя накірункі, напрамкі, якія і паўплывалі, і рэалізаваліся ў маладняку, і нараджаліся для беларускай літаратуры ў маладняку. Ёсць выдатныя працы проста па маладняку. Это Ірына Богданович «Авангард і традыцыя». Гэта такая біблія міжваеннай літаратуры, такое грунтоўнае даследаванне. Ёсць кандыдацкая дысертацыя Віктара Жыбуля, ёсць шматлікія даследаванні Валера Маракова, ёсць кнігі агульныя, вельмі добрыя кнігі па праблематыцы мадэрнізма, гэта і Пятро Васюченко, і згаданая ўжо Ірына Богданович. Але ў чым праблема на сёння вывучэння і наогул гутаркі пра маладняк? Праблема ў тым, што апошнія некалькі год неверагоднымі тэмпамі аднаўляецца і пашыраецца інфармацыя. Па-першае, выходзяць грунтоўныя даследаванні архіўных дакументаў, нейкіх падзей, якія раней былі не надта вядомыя. То бок ідзе грунтоўнае вывучэнне наогул сітуацыі, якая склалася ў міжваеннай літаратуры. Па-другое, вось распачаўся такі працэс перавыдання тэкстаў маладнякоўцаў, бо маладнякоўцы перавыдаваліся яшчэ ў 50-тыя, але як яны перадаваліся? Маладняк на 2/3 быў рэпрэсаваны, і таму, калі ў 50-тыя гады іх сябры, якія вярталіся з высылак, вярталіся з лагеру, яны пачыналі перавыдаваць кніжкі сваіх загінулых сяброў, то яны, канешне ж, перавыдавалі іх выключна такім ідэалагічна адпаведным ключы. Яны, канешне ж, адкідалі тое, што магло пашкодзіць рэабілітацыі гэтых імёнаў. І таму мы мелі якраз такі, пасля 50-х гадоў, пасля гэтых перавыданняў, мы мелі такія маладнякоўскую бурапену. Мы якраз і мелі тыя тэксты, якія сведчылі, што маладняк гэта было нешта маргінальнае, гэта была не зусім літаратура, гэта была найперш публіцыстыка. І гэта тое, пра што мы не можам казаць, калі мы кажам пра сапраўдны мастацкі рух, так? А сёння, калі ўжо з'явіліся, напрыклад, перавыданні свежыя 2017-18 года, перавыданне Юлія Таупіна, перавыданне
Юркі Лявоннага, якое зрабіў Віктор Жыбуль, выбраныя творы Алеся Дудара, калі мы паступова падымаем з падшывак з газетных, бо гэта ж усё захавалася толькі ў газетных падшыўках і ў часопісах. Калі падымаюцца гэтыя тэксты, калі мы атрымліваем доступ да тых тэкстаў, якія не праходзілі ідэалагічную цэнзуру, мы толькі тады пачынаем разумець, што насамрэч адбывалася ў міжваеннай літаратуры. І сёння ўсё гэта так імкліва расце і так імкліва, імкліва па нашых мерках, па мерках таго, як гэта адбывалася раней. Таму вельмі хутка састараваюць нейкія навуковыя абагульненні і высновы. І яшчэ нават і сёння не наступіў час, каб прыкладам напісаць грунтоўны падручнік ці нейкую грунтоўную манаграфію па міжваеннай літаратуры, таму што ў нас яшчэ і па сёння не выдадзены так, як след, не выдадзены Змітро Кастапенка, не выдадзены, нават трэба пашыраць Таўбіна, якога выдаў Хаданович, не выдадзены Міхась Багун, не выдадзены Сергей Астрейка, не выдадзены Сергей Дарожны, а гэта ўсё імёны, якія для нас, для большасці сёння нічога не кажуць, а гэта найбуйнейшыя творцы. Хадыка не перавыдадзены так, як след па-сучаснаму, а на добры толк іх яшчэ трэба і каментаваць, таму што гэта складаная з'ява, і гэта з'ява вельмі моцна ўключаная ў еўрапейскі кантэкст. Мы сёння з-за таго, што мы не моцна адукаваныя, з-за таго, што мы не моцна, не добра ведаем еўрапейскую літаратуру, што мы зусім не ведаем польскай літаратуры, зусім не ведаем украінскай літаратуры, мы нават не можам ацаніць тое, што рабілі маладнякоўцы, якія якраз былі ў гэтым кантэксце, і ў кантэксце еўрапейскай тагачаснай літаратуры, і ў кантэксце, канешне ж, украінскай і польскай. Мы звыкліся іх параўноўваць выключна з расійскімі пісьменнікамі, але для маладняка найперш былі, канешне, Польша і Украіна, бо з Расіяй у іх былі даволі складаныя адносіны і даволі складанае стаўленне да ўплыва рускай культуры на непасрэдна маладняк. Таму тое, што я магу сёння прапанаваць, гэта такое часовае абагульненне. Гэта тое, што мы ўжо ведаем на сёння, але заўтра, дзякуючы таму, што ідзе няспынная даследчыцкая праца, заўтра гэта ўсё ўжо будзе іншым, будзе шырэй, будзе глыбей, будзе больш грунтоўна і будзе мець больш такіх падставаў называцца непасрэдна акадэмічным веданнем. Это будзе 4 лекцыі. У першай лекцыі сёння я хацела б разгледзець палітычную гісторыю маладняка і патлумачыць некаторыя міфы, звязаныя з гэтай палітычнай гісторыяй. Наступная лекцыя, другая, будзе тычыцца паэтыкі, то бок тут якраз я паспрабую прааналізаваць усё гэтыя водгукі і еўрапейскай літаратуры, папярэдняй, сучаснай, прааналізаваць стасункі маладнякоўцаў, і паказаць, што яны рабілі, бо насамрэч яны не толькі пісалі пра рэвалюцыю і ўсё астатняе. Потым будзе лекцыя датычная этыкі маладнякоўскай, то бок там я хачу разгледзець дыскусію літаратурную, это жорсткія літаратурныя дыскусіі з пераходамі на асобы, з артыкуламі, бомбамі, то бок гэта тое, што калі б мы сёння взялі ўсе фейсбучныя сваркі і расклалі бы іх па паліцах, паглядзелі, якія тренды, якія тэндэнцыі там адлюстроўваюцца і якія насамрэч у іх усё ж такі грунтоўныя пытанні вырашаюцца, пры тым, што яны аформлены у даволі такія, нават іншы раз непрыстойныя такія вербальныя формы. І апошняя лекцыя, яна хутчэй будзе прысвечана грунтоўнай крытыцы. Гэта будзе Адам Бабарэка, гэта будзе часткова Тодар Глыбоцкі, гэта будзе ўжо маладнякоўская крытыка, якая нараджала новую эстэтыку. Тое, што непасрэдна маладняк пакінуў літаратуры, і тое, чым мы сёння не карыстаемся, і менавіта таму, на мой погляд, гэта спыняе, гэта запавольвае рух беларускай літаратуры наперад, таму што літаратура не развіваецца так, каб з яе ўзялі, вынулі мадэрнізм, разглядзелі толькі сімвалізм у Купалы прыкладам і сімвалізм у Коласа і пайшлі далей. Так не бывае, літаратура павінна адрэфлексаваць усё, што ў ёй было, а пакуль мы гэта не адрэфлексавалі, не спасціглі праз эстэтычныя катэгорыі, мы далей рухацца не можам,
так само, як і чалавек, не стане дарослым, калі ён не быў падлеткам. Ну, просто не бывае па-іншаму. Вот гэта такой уступ, такое як бы уступнае слово. І я ўжо магу пераходзіць непасрэдна да палітычнай гісторыі аб'яднання всебеларускага літаратурнага аб'яднання «Маладняк». І пачаць гэтую гісторыю я б хацела, ну, наогул з гадоў нараджэння тых, хто будзе ствараць «Маладняк». Гэта ў асноўным хлопцы 1900-х гадоў. Самы старэйшы з іх Міхась Чарот, які ўзначальваў «Маладняк», нарадзіўся ў 1896-м, 99-й Адам Бабарэка, 900-й Чорны, 901-й Дубоўка, 902-й Анатоль Вольны, 904-й Алесь Дудар. То бок тыя, хто ствараў «Маладняк», гэта былі людзі, народжаныя адначасова са стагоддзем. І адбывалася так, што тыя палітычныя працэсы, якія адбываліся, вось гэтыя маштабныя катаклізмы, якія адбываліся ў гісторыі, яны стваралі ім дзяцінства, юнацтва і маладосць. Яны былі абсалютна ўключаныя ў гэтыя працэсы, проста яны ўжо адкладаліся на іх матрыцы. І яны больш за тое адпавядалі ўнутраным працэсам у іх унутры. Так? То бок, калі яны былі яшчэ дзецьмі, гэта быў 905, 906, 907 год, калі дарослыя ўжо разумелі, што нешта будзе, нешта адбываецца, калі адбываліся працэсы на працы ў дарослых, пачыналіся забастоўкі, пачыналіся нейкія палітычныя моцныя рухі, а дзеці ў гэтым раслі, і гэта для іх было натуральным. Для іх бацькоў не было натуральным. Бацькі разумелі, што нешта адбываецца і руйнуецца прывычны лад жыцця, а дзеці, гэтаксама як нашы сёння дзеці, яны не пакутаюць ад таго, што адбываецца з гаджетамі, тэлефонамі, цифравізацыяй і ўсім іншым, так пужаюцца толькі дарослыя, дзеці ў гэтым растуць. Гэтаксама яны раслі вось у гэтай атмасферы 5-7 гадоў. Калі яны ўступалі ў падлеткавы ўзрост, пачалася Першая сусветная вайна. Шмат з іх спазналі бешанства. Владзімір Дубоўка і Алесь Дудар, яны выехалі, яны былі дзецьмі чыгуначнікаў абодва. Яны абодва выехалі ў Расію, і атрымліваецца, што беларускамоўныя хлопцы з беларускамоўнай асяроддзя, больш за тое ад нараджэння такія вдумлівыя словы, людзі, якія прыслухоўваліся да словаў, яны апынаюцца ў іншароднай, іншамоўным асяродку, і гэта натуральным чынам уплывае на тое, каб яны пачалі вось гэтыя працэсы самаідэнтыфікацыі. А хто я? Я не яны, а які я, так? І таму і Дубоўка, які амаль усё жыццё пражыў у Расіі, і Дудар, які пасталеў у Расіі, вывучыўся ў расійскай гімназіі, яны вярталіся людзьмі выключна нацыянальна арыентаванымі, дзякуючы вось гэтаму бежанству, гэтым працэсам. Але тут не толькі ў гэтым справа, а справа ў тым, што яны бачылі, калі яны ехалі, калі іх эвакуіравалі эшелонамі, калі яны ехалі і мёртвых здымалі проста з вагонаў. Гэта было ўсё вельмі такі досвед не дзіцячы, канешне, але гэта ўплывала на тое, што ў іх было зусім іншае ўспрыняцце жыцця і смерці, і зусім іншае ўспрыняцце нейкіх гуманістычных каштоўнасцяў. Чаму ім было не так, цяжка ўявіць, каб мы сёння, прыкладам, пісьменнікі аб'ядналіся і запатрабавалі якой-небудзь кары каму-небудзь, якой-небудзь жорсткай смерці ці якога-небудзь палітычнага пакарання. Так? Для іх гэта было іншае, яны раслі сярод смерці, і яны зусім па-іншаму да гэтага ставіліся. 17 год, ім усім ад 15 до 18, гэта ўзрост, калі чалавек адчувае супраціў, жаданне зруйнаваць усё тое, што навокал, пабудаваць усё па сваіх лекалах, па сваіх правілах. Это час, калі чалавек не разумее сваіх сіл і думае, што ён усемагутны. Гэта з любым падлеткам адбываецца нават і сёння. А тады гэта ўсё супала з рэвалюцыяй, з тымі палітычнымі абставінамі, якія дазвалялі ўсё гэта, дазвалялі гэта рэалізаваць.
і не проста сёння атрымаць дакументы гэтых гадоў з навучальных устаноў, якіх навучаліся маладнякоўцы, таму што на Беларусі архіваў гэтых амаль няма. Яны ж у той час яшчэ вучыліся ў школах і шукалі ўжо нігде ў настаўніцкіх семінарыях. І адзінае месца, дзе мне ўдалося паглядзець, чым яны жылі ў гэтыя гады, гэта архіў Казлоўскай гімназіі, дзе вучыўся Алесь Дудар. Там ніколі не было вайны, дакументы гэтыя захоўваюцца ў Тамбове, яны вельмі добра адлюстроўваюць вось гэты час, калі настаўнікі імкнуліся ўсё яшчэ весці звычайны навучальны працэс, таму што школа гэта не супынна. Дзеці абсалютна цалкам, асабліва старшыя класы, 6, 7 гімназічныя класы, яны былі цалкам уключаныя ў палітычныя вось гэтыя ўсе падзеі, якія адбываліся навокал іх. І праз гэтыя дакументы, а ўсё добра дакументавалася, таму што была яшчэ традыцыя сапраўдных пратаколаў, паседжанняў, сапраўдных справаздач, сапраўдных вось такіх сценаграмаў, агульных нейкіх публічных выступаў, нават у звычайнай класічнай мужчынскай гімназіі. І ў архіве Казлоўскай гімназіі такі стос папер, гэта значит, Соединенный комитет учащихся старших классов. Такая была организация, организованная самими детьми, 6-7 класс гімназіі. Яны арганізаваліся на вось гэтай хвалі усеагульнай, і яны пачалі патрабаванні выкатваць свае да настаўнікаў. І патрабаванні гэтыя тычыліся не толькі этычнага кодексу, прыкладам, і не толькі там нейкіх паводзінаў, а тычылася часу правядзення экзаменаў, манеры чытання лекцый, нейкай перабудовы вучэбных планаў, то бок дзеці гэтую плынь агульнай перабудовы, агульнага такога ламання старога, яны гэта ўспрынялі абсалютна арганічна і ўключыліся ў гэтае ўсё. І бачна з гэтых стенаграмаў, як дарослыя не маглі нічога зрабіць з гэтым. Яны павінны былі і саступаць, і пачалі пераглядаць і тэрміны навучальныя, і экзамены, і нехта там звольнілі настаўніцу, таму што гэты скуск запатрабаваў звальнення, і перагледзелі распісанне. То бок гэта быў час, калі гэтыя дзеці, яны яшчэ раслі, але яны, у іх было больш магчымасцяў адчуць сваю сілу ў такіх сур'ёзных справах. І што цікава, дзе можна прасачыць, мы не ўсіх можам прасачыць, таму што няма дакументаў, але мы ведаем прыкладам, што Владимир Дубоўка узначальваў такую падобную арганізацыю ў Новавілейскай семінарыі. Праўда, мы не маем яе архіваў. І, канешне, можам уявіць сабе, што Дудар, які тады навучаўся ў 5 класе, то бок яго ў гэтую прыўкрасную ініцыятыву не бралі, ён, канешне ж, ўсё адно ўпітваў гэтую манеру размовы з дарослымі і гэты дазвол на такую размову, наогул, якую ты можаш весці. І вось яны такія людзі, потым яны ж пачалі тыя, хто вяртацца, тыя, хто быў у Менску, перажываў польскую акупацыю, але пад польскай акупацыяй ўсё ж раслі, з'яўляліся і сталелі беларускамоўнай арганізацыі «Беларуская хатка» ў прыватнасці, якая гуртавала ваколь сабе беларусаў, і ўключаліся ў барацьбу падпольную супраць польскіх акупантаў. Міхась Чарот дапамагаў збіраць партызанскія атряды па Менску, і на вайсковых могілках тут вось быў іх сход, дзе яны хавалі, менавіта Чарот адказваў за это, і такую звязаную з друкам, з друкарняй, нейкія там прылады, якія патрэбны былі, каб друкаваць улёткі. То бок яны ўключаюцца вось у гэты час, уключаюцца цалкам, калі дарослыя, прыкладам, людзі старэйшага веку разгубленыя, то для маладых гэта проста жыццё, якім яны растуць, і іншага яны не бачылі і не ведаюць, як гэта бывае, калі бывае спакойна. І вось з гэтым усім у 21 годзе яны пачынаюць прыходзіць у літаратуру.
Надзвычай малады ўзрост для іх, і ў надзвычай маладым узросце яны заяўляюць пра сябе. Владимир Дубоўка друкуецца, першы свой верш друкуе яму 20, і гэта не самы ранні ўзрост уступлення ў літаратуру. Андрэю Александровичу 18, Алесю Дудару наогул 16 у 21 годзе, але ёсць ужо пляцоўкі, на якіх яны могуць выказвацца, ёсць пляцоўкі, якія прымаюць іх і якія бяруць іх вершы і друкуюць, то бок яны бачаць сваё друкаванае слова. Больш за тое, у іх ёсць магчымасць дагрукацца са сваім словам са сцэны і няхай імправізаванай спачатку беларускай хаткі, куды амаль усе будучыя маладнякоўцы ходзяць займацца ў тэатральных гуртках, альбо са сцэны, дзе выступае тэатр Голубка. З вандроўным тэатрам Голубка, з якім яны абышлі ўсю практычна Беларусь, з'яўляецца домам для Аляся Дудара, для Міхася Зарэцка, для Міхася Чарота. Шмат каго з маладнякоўцаў старэйшае пакаленне выхаваў Владзіслав Голубок, то бок яны прыходзяць да 21 года людзьмі, якія добра разумеюць час, якія добра інтэграваныя ў гэты час, якія маюць месца, дзе выказацца, маюць уменні гэта рабіць, то бок яны прыходзяць людзьмі, якія ўжо тады ў 21 і 22 годзе адчуваюць усё, што адбываецца арганічным асяродкам сваім. Тым, што яны ведаюць, што рабіць. Ёсць такая думка, што маладняк гэта калька з рускай сітуацыі, бо маладняк утварыўся ў 23-м, а, канешне, у рускай літаратуры, якую мы ўсе добра ведаем у гэты час, ужо быў даволі вялікі досвед і згуртаванняў, і расколаў, і пераўтварэнняў, і гэтак далей. У рускай літаратуры гэты працэс аб'яднання ў арганізацыі пачынаецца, канешне, яшчэ да рэвалюцыі. 11-14 год, і, канешне, пасля рэвалюцыі з 18-го там наогул квітнее і цэнтрыфуга, і лев, і скіфы, і астравіцяне, і канструктывісты. Гэта я называю толькі тыя суполкі, кнігі якіх я знайшла ў прыватнай бібліятэцы Дудара, то бок яны гэта чыталі. А ще ж былі, канешне, і вось гэтыя і акмеісты, і цэх паэтаў, і сімвалісты тыя маладыя і старыя. То бок гэта было, канешне, у рускай літаратуры вельмі пашырана гэта імкненне да згуртаванняў, імкненне да дэкларацый, да маніфестаў. І, канешне, гэта ўсё у сваю чаргу было у некаторай ступені паўтарэннем таго, што адбывалася ў французскай літаратуры, в італьянскай літаратуры, наогул у агульнаеўрапейскай літаратуры. То бок гэта быў такі час, які спрыяў, які патрабаваў аб'яднанняў і нейкіх дэкларацый. У украінскай літаратуры у гэты час адбываецца гэткі ж самы працэс. Плуг, гарт, вапліте — гэтыя тры аб'яднанні літаратурных найбольш блізкія маладнякоўцам, і гэта аб'яднанні, з якімі яны вельмі шчыльна супрацоўнічалі. Прыкладам, я не ведаю таго, каб ездзілі беларускія паэты, прыкладам, і удзельнічалі ў паседжаннях астравіцян, ці скіфаў, ці цэнтрыфугі, ці лефа, каб яны ездзілі ў Маскву і былі інтэграваныя ў маскоўскую супольнасць пісьменніцкую. Я маю на ўвазе 20-е гады. Потым то, канешне, пад эгідай СП, Саюза пісьменнікаў, гэтыя працэсы пайшлі. Але каб маладнякоўцы на пачатку ездзілі ў гэтай арганізацыі, мы не ведаем. Але тое, што яны былі прынятыя абсалютна з усёй пашанай, павагай і сяброўскім пачуццём у гарце, у плугу і потым пазней у вапліте. І тое, што яны ліставаліся, тое, што яны абменьваліся літаратурай, тое, што яны моцна былі адзін з адным звязаныя з украінскім рухам літаратурным, гэта факт пацверджаны дакументамі. То бок, насамрэч, шмат у чым маладняк паўтараў рух украінскай літаратуры. Калі паўтараў, бо я зараз скажу, чым ён адрозніваўся ад усіх. І нават калісьці у вапліте членскія білеты былі па-украінску і па-французску.
І у маладняку сур'ёзна прапрацоўвалася пытанне, каб маладнякоўцам так зрабіць не па-беларуску і расейску, так як было прынята, а па-беларуску і па-французску, каб разрываць вось гэтую традыцыю з літаратурай рускай, да, і з гэтым наогул двухмоўем абмежаваным, якое абмяжоўвала ўсё, што можна казаць пра літаратуру. Ну, канешне ж, зарубілі гэты працэс, і грошай на такія білеты, вядома ж, не далі. У польскай літаратуры, а за польскай літаратурай яны вельмі сачылі, польскую літаратуру перакладалі, і гэта для іх было, ну, наколькі гэта было магчыма, канешне, у варунках такіх варожых дастаткова адносінаў, так, але ў польскай літаратуры з 21-го года дзейнічае скамандар Юліян Тувім, адзін з самых вядомых прадстаўнікоў, дзейнічае квадрыга дабравольскі, кракаўскі авангард з Юліянам Чыбасем, Жагары, а гэта наогул у Вільні. І вось канкрэтна Жагары, гэтая суполка польскамоўная віленскіх палякаў, яна у нечым нават з усіх гэтых суполак падобная на маладняк, таму што Жагары у Вільні, акрамя ўсяго іншага, вялі моцную асветніцкую дзейнасць. Яны чыталі, у іх былі такія польскія серады, якія нарадзіліся ў супрацьвагу рускім чацвергам, і на польскіх серадах ужо папулярызавалася польская літаратура, польскія пісьменнікі. То бок гэта быў рух агульнаеўрапейскі, які быў цалкам натуральна ўключаныя і беларусы, і украінцы, і палякі, і нельга сказаць, што маладняк гэта калька з рускай літаратуры. Гэта проста адпаведнасць агульным тэндэнцыям да аб'яднання, гэта агульнае вось іх імкненне аб'ядноўвацца, гэта такія павевы часу, якія патрабавалі ад людзей менавіта такіх паводзінаў. Беларусы, праўда, з іх усіх вельмі адрозна ад палякаў, ад украінцаў і ад рускіх пабудавалі сваё аб'яднанне. Ну, гэта тлумачылася шмат якімі прычынамі, і тым, што краіна толькі-толькі выходзіла з войнаў, і тым, што наогул літаратура і нашаніўства яно было не такое моцнае яшчэ, каб нарадзіць некалькі літаратурных аб'яднанняў, некалькі суполак, і больш за тое гэта былі даволі асцярожныя дзядзькі, якія ўжо паспыталі і пераследу царскага, і яны ж разумелі, яны былі старэйшыя, і яны зусім іначай успрымалі гэтую новую ўладу і з асцярогай, і пралічвалі магчымасці супрацоўнічаць з ёй не так, як гэтая моладзь, якая цалкам абсалютна, ну, практычна без пытанняў спачатку прыняла новы лад. У 22-м годзе была першая спроба утварыць беларускае літаратурнае аб'яднанне, яно называлася ВІР, і дакументы на рэгістрацыю даслалі Купала, Гартны, Чарот і Андрэй Александрович. Андрэй Александрович з іх самы маладзейшы, але ён ужо быў у гэтай кампаніі. Яны даслалі статут і дакументы на рэгістрацыю, але адразу ж іх праверыў сакрэтны аддзел ГПУ, і была такая складзена запіска, што, значыцца, я выпісала літаральна 2-3 азначэнні, якія яны кожнага там ахарактарызавалі з тых, хто падаў дакументы, і характарыстыкі былі такія: Іван Луцевіч, ну, то бок Янка Купала, Іван Луцевіч, беларускі пісьменнік-шавініст, Андрэй Александрович, эсэрствуючы шавініст, Смоліч, падазроны тыпу Лёсіка. Ну, то бок стылістыка зразумелая, ўсё было так зроблена па-чалавечы, звычайнымі словамі, і, канешне, ВІР не зарэгістравалі, дазволу ім не далі, і спроба правалілася. Вядома яшчэ пра спробы ў 22-м годзе якое-небудзь літаратурнае аб'яднанне па-за дзяржаўным дазволам, як бы як гурток, як такое аб'яднанне па інтарэсах, спрабаваў арганізаваць такі Антон Курылаў. Мы не ведаем это Антона Курылу, ведаем толькі, што ён быў інспектарам народнай асветы, ведаем, што ён, як сказаў Дудар, хварэў на пісьменніка, то бок нешта спрабаваў сам пісаць, і ён спрабаваў стварыць нейкую арганізацыю, і таксама туды прыйшлі да яго і Дудар, Александрович, моладзь вось літаратурная, якая ўсё шукала прыткнуцца.
Але спробы праваліліся, таму што канкрэтна у гэтага Антона Курылы, якую пад псевданімам беларусаў спрабаваў пісаць, но не было арганізацыйных здольнасцяў. І наступная спроба, якая ўсё ж такі адбылася і пра якую мы сёння і кажам, гэта была спроба арганізацыі маладняка. 23 листопада 20 все вылетело, 1 листопада 1923 года у каморцы клуба «Кім», які знаходзіўся там, дзе зараз цэнтральная кнігарня, быў абвешчаны, не было святла, гарэла толькі свечка. І вось яны ў пяцёх самі сабе абвясцілі маладняк, але пры гэтым яны ўжо мелі падтрымку ЦК КСМБ. А чаму яны яе мелі? Вось гэта важна вельмі усведамляць пра маладняк. Яны мелі таму, што яны самі і былі гэтым ЦК КСМБ. Справа ў тым, што маладнякоўцы былі вельмі моцна інтэграваныя ў палітычнае жыццё. І наогул гэта такая адметнасць беларуская канкрэтна, і яе заўважыў у 29 годзе і сфармуляваў Затонскі, такі чалавек, які кіраваў камісіяй па нацыянальным пытанні. У 29 годзе было дадзена заданне праверыць, як рэалізуецца нацыянальная палітыка на Беларусі. Затонскі прыехаў, вельмі грунтоўную правёў праверку, ўсё разабраў, усе канфлікты, неканфлікты, газеты, часопісы і напісаў такую дакладную запіску ў ЦК ВКПБ, што якраз пасля яе пачаліся магутныя рэпрэсіі, якія ў выніку знішчылі практычна міжваенную беларускую літаратуру. Дык вось Затонскі у сваіх высновах, даклад складзены вельмі прафесійна, то бок, не гледзячы на тое, што гэта такі дэманічны тэкст для беларускай літаратуры, нельга адкінуць тое, што праверка была праведзеная грунтоўная, высновы былі зробленыя, адпаведныя існаму, то бок людзі справу сваю ведалі, рабілі, маючы проста свае задачи. И вот Затонский писал: в политической жизни Беларуси, доклад складенный по-русски, резко бросается в глаза непомерно большая роль так называемых культурных сил, академики, поэты, филологи и прочие деятели культуры. Выходит так, что настоящими руководителями в советской Белоруссии могут быть лишь те, кого признают настоящие стопроцентные белорусы-интеллигенты. Нужно решительно прекратить политику заигрывания с верхушкой интеллигенции, включая сюда и ту часть, которая имеет партбилет. То бок, моцную палітызаванасць літаратуры і алітаратуранасць палітычных элітаў заўважыла нават праверка, якая прыехала збоку. І гэта сапраўды было так, бо маладняк і партыйныя улады на тагачаснай Беларусі, яны былі моцна спаяныя і чалавечымі адносінамі, і сяброўскімі адносінамі, і агульнай цікавасцю да агульных працэсаў, бо ССРБ, а потым БССР стваралася найперш нацыянал-камуністамі. То бок яна беларусамі разумелася як нацыянальны праект найперш. Потым у другую чаргу ўжо сацыялістычны савецкі, а найперш успрымалася як нацыянальны праект. І, канешне, калі такое ідзе ўспрыняцце гэтай справы, нацыя будаўніцтва, дзяржава будаўніцтва, то, канешне, вялікую ролю тут будуць граць паэты і пісьменнікі, тыя, хто увасабляе ў сабе менавіта нацыянальны дух, нацыянальны менталітэт, дапамагае нацыянальна ідэнтыфікавацца. І таму на маладнякоўскіх паседжаннях, на сяброўскіх сустрэчах, а ад пачатку там розніцы не было, ці это афіцыйнае паседжанне, ці это нейкая сустрэча на кватэры у Дудараці, у Александровіча, ці гэта яшчэ, гэта было іх жыццё, не тое, што яны сёння на працы размаўляюць пра маладняк, а заўтра дома размаўляюць пра нейкія бытавыя пытанні. Не, гэта ўсё было вельмі сплецена, і сярод маладнякоўцаў
вельмі важную ролю адыгрывалі палітычныя дзеячы. Прыкладам, Алесь Фаміч Адамович, партыйны дзеяч, ён шмат якія займаў партыйныя пасады, ён кіраваў Калінінскім округам у той час, калі Калініншчына расквіла проста як такі аплот нацыяналізма у Клімавічах сённяшніх. Алесь Фаміч Адамович добра ведаў усіх маладнякоўцаў, ад яго непасрэдна паступалі іншы раз замовы на нейкі літаратурны твор. Прыкладам, Александрович Андрей і Алесь Адамович яны асабліва моцна сябравалі, і шмат якія з твораў Александровича прадыктаваны Адамовичам, бо Адамович не меў паэтычных здольнасцяў, а Андрей Александрович быў выдатным версіфікатарам і мог пакласці на рыфму якую заўгодна агітку, якую заўгодна ўлётку і які заўгодна палітычны тэкст, сур'ёзны ўжо палітычны тэкст з нейкімі абвінавачваннямі. Алесь Адамович прысутнічае ў творах маладнякоўцаў. Прыкладам, Абрам Ватасон з рамана Кузьмы «Чорная сястра», гэта правобраз, прататыпам з'яўляецца Алесь Фаміч Адамович. У Крывічах у рамане «Сляпень» гэта прататыпам ягоным з'яўляецца Алесь Фаміч Адамович, то бок уплыў ягоны быў настолькі важны і роля ягоная была настолькі важная, што ён уваходзіў у тэксты маладнякоўскія ўжо ў мастацкую літаратуру. Другі чалавек, якога мы не згадваем у звязку з маладняком, але які вельмі моцна ўплываў і на маладняк, і на дыскусію вакол маладняка, і на наогул разгортванне ўсёй гэтай гісторыі, гэта Алесь Сянкевіч. Алесь Сянкевіч вядомая фігура, хто чытаў Фадзеева «Разгром», то ў Фадзеева ў «Разгроме» доктар Сташэўскі, гэта ягоны прататып, гэта Алесь Сянкевіч, таму што Алесь Сянкевіч пачынаў як беларускі палітычны дзеяч СССР, потым ён быў эміграваў, у Амерыцы скончыў медыцынскія не курсы, а такую навучальную установу, не інстытут, не універсітэт, але атрымаў медычную адукацыю, а потым апынуўся на далёкім усходзе, і калі на далёкім усходзе ішла грамадзянская вайна, то менавіта наш Алесь Сянкевіч арганізоўваў там медыцынскую дапамогу. Таму ён і трапіў у «Разгром» Фадзеева, бо фадзеевскі «Разгром» прысвечаны якраз далёкаму ўсходу і барацьбе там на далёкім усходзе. То бок Алесь Сянкевіч таксама гэта была фігура моцная, ён быў дзяржаўным дзеячам, ён не пісаў сам, хаця і выступаў як моцны публіцыст такі. Ён таксама моцна ўплываў на маладнякоўцаў. Язэп Адамович, Зося Шамардзіна, гэта наш старшыня Саўнаркома і ягоная жонка, Зося Шамардзіна, гераіня паэмы «Облака в штанах», яна каханка Маяковская і жанчына, якая стала для Маяковскім такім вось першым сур'ёзным каханнем. То бок, бачыце, як усё на літаратура і палітыка насамрэч пераплеценая. Але Язэп Адамович і сам, Зося Шамардзіна, яна кіравала некаторы час культурай, а на кватэры Адамовічаў збіралася амаль уся беларуская літаратура. Ясна, што Цішка Гартны, айцец заснавальнік БССР, адначасова адзін з самых папулярных паэтаў, і Змітро Прышчэпаў, які наркам земляробства, адзін з найлепшых сяброў Міхася Зарэцкага, і Міхася Зарэцкага нарыс «Падарожжа на новую зямлю», адзін з самых цікавых ягоных тэкстаў пра Палессе, пра сельскую гаспадарку на Палесе, пра тое, як гэта ўспрымаюць сяляне, пра тое, як куды ўсё рушыцца. Гэта адзін з самых моцных тэкстаў у падтрымку Прышчэпава, што потым, канешне, і згадалі Зарэцкаму. І прыкладам нават у прыватных успамінах, вось Соф'я Плашчынская, жонка Язэпа Пушча, успамінае Чэрвякоў часта, Чэрвякоў Александр Григорьевич, это наогул наш усебеларускі старшыня. Чэрвякоў часта запрашаў паэтаў і пісьменнікаў Саўнарком, цікавіўся, што іх маладых турбуе, і нават прыкладам даваў машыну дзеля таго, каб нехта там паехаў на вяселле, а нехта забраў сваю, значыцца, дзяўчыну ад бацькоў. То бок гэта былі вельмі цесныя і палітычныя, і чалавечыя адносіны сапраўды. І таму маладняк быў палітызаваны не таму, што яго нехта звыш
палітызаваў. Не таму, што ЦК ЛКСМБ нешта там ім на іх ціснула. Яны самі і былі тая палітычная ўлада, якая вырашала на той момант сур'ёзныя пытанні і дзяржаўнай ідэалогіі, і беларусізацыі, і дзяржаўнага будаўніцтва. І прыкладам Анатоль Вольны, ён быў уваходзіў у структуры при камсамоле, ён быў такім наогул камсамольцам. Вера Харужая, якая таксама прымала ўдзел у маладнякоўскіх вечарынах, якая была вельмі блізкая да маладнякоўскага асяродку. То бок яны і былі той камсамол, які нібыта ціснуў на маладняк і прымушаў іх нешта неяк пісаць. Гэтага ўціску па першасці не было, таму што яны самі і былі гэтай сілай. Ціск на маладняк, ідэалагічны ціск, ціск, якому яны моцна супраціўляліся і які быў для іх чужы і адчуваўся як чужы, гэта быў ціск не ўнутраных палітычных сіл, а гэта быў ціск Масквы. Калі пастаўлены быў Крыніцкі на пасаду спачатку назіральніка за літаратурай, а потым і высокую партыйную, калі прыехаў Кнорын, то бок калі пачалі сюды з'яўляцца ўжо людзі чужыя, толькі тады распачаўся сапраўдны палітычны ціск. А да 25-го года гэта было больш ці менш, але вольнае развіццё, якое дыктавалася менавіта тымі, хто быў у маладняку. І што яшчэ я хочу сказаць да палітызаванасці агульнай маладняка. Справа ў тым, што ўсе, хто рабіў маладую беларускую літаратуру, яны не жылі з літаратурнай працы, а яны жылі з працы газетнай. Вось у той кніжцы, якую я дала пагартаць, да, з дударовай бібліятэкі. Так, можна я возьму? Гэты артыкул тут моцна перапрацаваны дударом, і быў вельмі такі гучны артыкул, ім напісаны ў савецкай Беларусі, больш увагі да пісьменніка называўся. І ў ім ён параўноўвае, як жывуць беларускія пісьменнікі і як жывуць маскоўскія пісьменнікі. Перапрацоўваў ён гэты артыкул з артыкулаў з гэтай кніжкі, гэта бачна па ягоных паметах, які ён тут пакінуў, і прыводзяцца такія лічбы ў гэтым артыкуле. Значит, считаем необходимым здесь же говорится, что из первоначальной цифры в 4892 человека, это те, кто занимается литературным трудом в Москве, живущих исключительно на литературный заработок, 4892 в Москве было письменников, паэтаў, якія жылі выключна на літаратурны заробак. То бок яны займаліся выключна літаратурай і выключна мастацтвам. Уявіце сабе лічбы. 4892. І из них 2069 человек никогда не служили ни в якіх дзяржаўных установах, потому что яны маглі сабе это дазволіць па тых ці іншых прычынах. На Беларусі паэтаў і пісьменнікаў, якія жылі толькі са сваіх літаратурных заробкаў, то бок маглі займацца толькі літаратурай, не было. Нават Купала і Колас займалі нейкія пасады, альбо рэдактарскія, альбо потым у Нбелкульце, альбо потым у Акадэміі навук. Яны мелі яшчэ нейкі заробак, то бок павінны былі рабіць яшчэ нешта. А ўсе маладнякоўцы, амаль усе, амаль кожны з іх, яны працавалі ў газетах. І гэта быў іх асноўны заробак, і гэта былі іх асноўныя грошы. Лід функцыянерных пасадаў у 20-х годах, то бок нейкіх літаратурных пасадаў, за якія даюць грошы за чыноўную працу, было дзве. Сакратар ЦБ маладняка, старшыня ЦБ маладняка і літаратурны сакратар. Старшыня ЦБ атрымліваў 100 рублёў, сакратар 50. Все, больш аплатных пазіцый не было. І уявіце сабе, што такое, калі чалавек кожны дзень зранку да вечара ён піша ў газету і піша не тое, што там нейкія нарысы, альбо блогі, альбо нейкую квазі-журналістыку, гон за журналістыку. А гэта сапраўдная журналісцкая праца вось у гэтых умовах, з гэтым ідэалагічнымі задачамі і гэтак далей. Таму, канешне, палітызаванасць маладняка, моцна ідучая знутры, гэта адзін з ягоных такіх сур'ёзных
момантаў, які ўплывае на ягонае развіццё. У чым яшчэ адрозненне маладняка ад усіх іншых літаратурных груп, якія былі навокал. Па-першае, маладняк адразу ствараўся, і гэта разумелі самі стваральнікі, гэта не было навязана звыш. Гэта быў фарпост беларусізацыі, такога палітычна-культурнага працэсу, і яны прынялі на сабе гэтую ролю і выконвалі яе з усім імпэтам, нават з большым, чым вершы ім там пісаліся. Яны спачатку гэтыя 6 паветаў, а потым удалучаныя, бо далучалася Гомель, далучаліся часткі Віцебскай вобласці, і яны першымі туды ехалі дзеля таго, каб беларусізаваць, дзеля таго, каб хаця б паказваць, што яны размаўляюць па-беларуску. Гэта сёння ўжо падаецца такім незвычайным, таму што нібыта ў 20-е гады ўсе па-беларуску размаўлялі. Насамрэч, тое, што адбываецца сёння, яно адбывалася і тады, і гэта ўсё адлюстравана ў газетах, дзе маладнякоўцы прапісвалі, калі яны прыязджаюць асабліва на Віцебшчыну, на Полаччыну, выступаць перад вялікімі колькасцю народу, прыкладам там у арміі, так, перад армейцамі, перад навучэнцамі якіх-небудзь навучальных устаноў, і амаль заўсёды гучалі патрабаванні «Говорите по-русски». «Говорите по-русски, мы вас не понимаем». І пачыналася такая моўная дыскусія, так, з нагоды таго, што мы размаўляем па-беларуску, а у нас 2 дзяржаўных языка, да? Вось усё тое, што зараз адбываецца, толькі тады гэта было, ведаеце, менш сцёба, таму што гэта былі больш сур'ёзныя справы, і наогул атмасфера была больш, канешне, такая сур'ёзная навокал. Так вось, беларусізацыя найперш, і менавіта маладняк, у адрозненне ад усіх іншых літаратурных групіровак, рускіх прыкладаў ці польскіх, перад якімі проста не было такой задачы паланізаваць Польшчу. Так? А ў маладняка было беларусізаваць тую краіну, у якой яны жывуць. Таму з гэтага вынікае, што у маладняка была вельмі вялікая культурна-асветніцкая дзейнасць. У іх была задача ахапіць як шмат болей людзей, прыцягнуць на свой бок як шмат болей людзей, прычым не толькі паэтаў, пісьменнікаў, усіх, хто прыхільна ставіцца да беларускасці. І гэта была зноў жа такая сур'ёзная пазіцыя, і мы сёння чамусьці пра гэта забываем, значыцца там, можам неяк звыш паглядзець на маладняк, палічыць іх такой маргінальнай групоўкай, але маладняк падняў за кошт валанцёрскай працы, выключна валанцёрскай працы. Яны паднялі Беларусь у сэнсе культурнай, вось гэтай культурнага руху, таму што яны арганізавалі ў лічаны год, у 24-м годзе у маладняка ўжо былі філіі ў Маскве, гэта Владимир Дубоўка, канешне ж, у Москве, у Витебску, у Полоцку, Бобруйску, Борисове, Гомель, Климовичи, Могилёв, Орша, Слуцк, Смоленск, Ленинград, Прага і Рыга. Гэта месцы, дзе былі філіі маладняка. Вядома, што яны працавалі па-рознаму. У Празе і ў Рызе, хутчэй за ўсё, гэта была такая, нешта на паперцы. Канешне, благавата працавала ў Маскве філія маладняка. Але гэта было, уявіце сабе, што это прыходзілі людзі, ім па 20-21 год, і яны такую маштабную задачу выконваюць не таму, што ім прыслалі з ЦК ЛКСМБ план і, значыцца, грошай далі на камандзіроўкі, а таму, што яны разумеюць, што яны павінны гэта рабіць. І ёсць у архіве літаратуры і мастацтва такі документ, калі Баліцкі, наркам асветы, піша Ігнатоўскаму, які кіруе інбілкультам. Ён піша, што у нас тут Дубоўка з Пушчам едуць у камандзіроўку, Дубоўку на білеты мы грошы дадзім, а Пушчы у нас няма. Дак ты дай з інбілкультаўскіх грошай, а мы потым вернем. То бок, уявіце сабе, як гэта ўсё адбывалася, гэта рабілася літаральна на каленцы, тое, з чаго паўставала насамрэч вось гэты вялікі культурны рух, які сёння ўспрымаецца як вялікі рух. І ў 25-м годзе маладняку ўжо 2 гады, з 23 па 25, гэта уявіце сабе, якія гады цяжкія для краіны, калі яе трэба было аднаўляць. І да з'езду маладняка, які адбываўся ў канцы лістапада 25-го года, была нават такая прымаўка, прыйшоў чарот за ім 500
500 членаў маладняка з улікам усіх філій і усіх мастацкіх гурткоў, якія былі да іх прыпісаныя, былі заяўлены на з'ездзе. Іх, канешне, не было 500. Гэта так ужо было, так сказаць, сказана, прыгожа, каб у рыфму. Але гэта сапраўды быў агульны велічэзны культурны рух, які было вельмі цяжка запачаткаваць і вельмі цяжка падтрымліваць, таму што ішла асабліва ў русіфікаваных абласцях, на Гомельшчыне, на Полацчыне, на Віцебшчыне, вельмі цяжка было весці. Насамрэч. І ў 25-м годзе маладняк нарэшце выходзіць вось на нейкія абароты, на яго звяртаюць увагу як прыхільна настроеныя людзі, так і, канешне, прысланыя чыноўнікі з Масквы, і за імі пачынаюць сачыць, але яны яшчэ ў 25-м годзе маюць шмат магчымасцяў. Кожная філія выдавала часопіс. Выходзіць, уявіце сабе, што это такое, то бок яны прыязджаюць у Слуцак, яны прыязджаюць у Оршу, у Бабруйск, у Полацк, да? І яны пачынаюць там самі, вось гэтыя хлопцы, маючы нейкую вельмі няпэўную падтрымку фінансавую ад мясцовых уладаў, хтосьці там з Менску тэлефанаграмай кажа, так, дапамагчы выдаць часопіс. А далей трэба выбіваць грошы, шукаць друкарню, шукаць тэкстаў. Аршанскі маладняк, першы нумар, прыкладам, увесь напісалі Крапіва з Дубоўкам, іх паслалі арганізоўваць філію, они ў гасцініцы селі і за 3 дні напісалі увесь нумар маладняка, адзін толькі там ёсць тэкст аршанскага хлопца. А так усё пад псевдонімамі, канешне, але ўсё напісана імі. Ну, то бок рознымі метадамі, але яны гэта рабілі, так, і маладняк выпусціў, акрамя таго, што выходзіў часопіс «Маладняк» штомесячна, то яшчэ былі выдадзены альманах «Надзвіння», аршанскі маладняк, шмат нумароў, слуцкія песняры, маладняк Калінішчыны рэгулярна выходзіў, дняпроўскія ўсплескі, гэта магілёўская філія, то бок уявіце сабе, якая гэта была ще й друкарская праца. У 25-м годзе запачатковваецца кніжніца маладняка, то бок сваё такое як бы міні-выдавецтва, праз якое кожны малады паэт можа выдаць свой зборнік. І гэта было неверагодна, таму што маладому вельмі, як яму прабіцца да кніжкі, асабліва ў 25-м годзе. А маладняк выдаваў больш за 60 зборнікаў, за час свайго існавання выдала кніжніца маладняка, і на сёння у нас гэта ўсё, што ёсць, так? Таму што шмат чаго было знішчана, а кніжніца амаль уся захавалася і ёсць у нацыянальнай бібліятэцы. 25-й год гэта такі год, калі, па-першае, яны ўсе вось гэтыя юнакі уваходзяць у сваю моц паэтычную, яны ўжо, у іх уже ёсць разуменне, ёсць досвед друкавання, ёсць досвед нейкае існавання ў літаратуры, так, яны шмат чытаюць, яны збіраюць бібліятэку. Да сёння дажылі 2 грунтоўныя бібліятэкі, бібліятэка Петра Глебкі і бібліятэка Алеся Дудара, якія кажуць пра тое, што гэта былі начытаныя маладыя людзі, што гэта былі людзі, якія кнігу ведалі, куплялі, чыталі, збіралі і, меркуючы па паметах, якія вы маглі бачыць тут у гэтай кніжкі, чыталі не проста з салоўкам. Так вось 25-26 год гэта якраз той год, на які трэба абапірацца, калі кажаш пра маладняк, таму што якраз тут яшчэ не пачаўся самы моцны ідэалагічны ціск. Яны ўвайшлі моц, пачалі сталець і пачалі задумвацца пра тое, што адбываецца. У іх павялічваецца колькасць разважанняў філасофскіх у лірыцы пасля гэтых маладых такіх мараў. І гэта якраз такі год самай моцы маладняка як арганізацыі. Ну, а з 26-го пачынаюцца вось гэтыя ўсе цяжкія працэсы, абсалютна лагічныя, абсалютна зразумелыя, якія прыводзяць да таго, што маладняк спыняе сваё існаванне. Па-першае, у красавіку 26 адбываецца першы выхад члена маладняка з маладняка.
І гэта Владзімір Дубоўка. Ён падае заяву, а тым, што ён выходзіць з маладняка. Яшчэ да таго, як адкалолася ўзвышша, яшчэ да таго, як нават пачалі пра гэта казаць. Гэта было звязана з крытычнымі выступамі супраць ягонага зборніка «Крэда». Гэта было наогул звязанае з тым, што ў яго усталяваліся з некаторымі паэтамі вельмі складаныя асабістыя адносіны. І гэта было, канешне, звязана з тым, што Дубоўку не задавальняў вось гэты культурна-асветніцкі і палітычны вырахал у маладняку, бо ён быў чалавек скіраваны да рашэння мастацкіх пытанняў, а не вось гэтай паўсядзённасці. Больш за тое, ўсё ж такі ён быў інтэграваны ў маскоўскі паэтычны свет, ён быў любімым вучнем Брюсава, ён шмат каго ведаў, ён разумеў, як робіцца вялікая літаратура, і ён разумеў, што паўсядзённасць палітычная на ёй шкодзіць, і ад гэта трэба атрывацца. У красавіку 26 выходзіць Дубоўка, а Дубоўка быў самы папулярны паэт, як пісаў Тудар Клішторны, што хто чытае беларускую літаратуру, чытае аднаго Дубоўку, ўсё астатніх ён, ну, это ён так, канешне, перабольшыў, але між тым. І 26 траўня адбываецца вось гэты першы раскол, недзе ходзяць тут пратакол гэты, архіўная копія, адбываецца раскол, і ад маладняка адыходзіць узвышша з выразнай праграмай, якая адмятае для ўзвышэнцаў палітычную дзейнасць і адкрывае дзейнасць мастацкую, найперш асэнсаванне мастацтва, рэфлексія над пытаннямі мастацтва, пошук у галіне мастацтва. То бок яны якраз дыстанцуюцца ад гэтай палітычнага складніку маладняка, які, ну, імі ж і быў народжаны. І ў той дзень, калі адбываўся раскол, калі хто пагартаў пратакол, там правільна пытаюцца: а чаго ж вы адкалваецеся, хлопцы? Вы ж самі кіраўніцтва маладняка. Ну так зрабіце нешта, рэфармуйце маладняк, калі вам тут неутульна. А ў той жа самы час Дубоўка старшыня цэнтральнае бюро, так, Бабарыка з заснавальнікаў, Пушча з заснавальнікаў. Чаму вы не вырашалі гэтыя пытанні па аздараўленні маладняка ці по абмастачванні ягоным? Не вырашалі, калі былі кіраўнікамі. Але прырода маладняка была такой, і ён утвараўся, нараджаўся як ўсё ж такі сіла і палітычная таксама, што, канешне, было прасцей сысці. Сыходзіць узвышша у траўні 26, пачынаюцца сур'ёзная літаратурная дыскусія паміж імі, і гэта супадае з тым, што наогул у літаратуры СССР гэта вельмі складаныя часы. Па-першае, выходзіць рэзалюцыя о палітыцы партыі ў літаратуры, па-другое, менавіта ў 25 годзе Сталін, выступаючы перад студэнтамі Інстытута народаў Усходу, кажа гэтую сваю знакамітую формулёўку, што мы зараз будуем літаратуру нацыянальную па форме і пралетарскую па змесце. Вось гэтую формулёўку, якая потым будзе, гэта ў 25 годзе, аб палітычных задачах універсітэта народаў Усходу. Цытата з гэтага ягонага выступу, якая стала праграмнай для ўсіх паэтаў. Паэты і маладнякоўцы ў тым ліку у гэты момант, канешне, пад формай і зместам разумелі ўжо значна больш складаныя рэчы, якія ўкладаў Сталін. І таму гэтая фармулёўка кожным з іх, ну, канешне, у асноўнай масе яны это воспрынялі проста як фармулёўку. Ну, сказаў і сказаў. Але калі пачалося гэта крытычнае засваенне гэтай фармулёўкі, калі вульгарная крытыка пачала даваць ацэнкі пісьменнікам, менавіта сыходзячы з гэтай фармулёўкі, дзе тут нацыянальная форма, а дзе тут пралетарскі змест, з'явіліся пісьменнікі так штрых-брэхерскага такога кшталту, якія пачалі і сапраўды выконваць гэту фармулёўку, а гэта немагчыма зрабіць якасна. І вось тут пачалася гэтая праблема, да, калі трэба было наступаць на горла собственнай песні ўжо, дзеля таго, каб вось гэтыя незразумелыя установкі, якімі аспрэчваліся, і былі выступы ў прэсе, калі задавалі пытанне, няхай нам нехта патлумачыць, што это такое нацыянальнае па форме і пралетарскае па змесце. Бо нам проста сказалі, а як гэта зрабіць?
тады навучыце, калі мы не можам пісаць па-іншаму. І пачынаецца вось гэта такая дыскусія, не адкрытая, канешне, а прыхаваная, пачынаецца ціск з боку вось гэтых усіх фармулёвак і іх выкананняў. Пачынаецца вельмі сур'ёзная ўвага партыйных органаў да таго, што пішацца, і з 27-го года якасць, канешне, вершаў натуральным чынам падае, тых вершаў, якія публікуюцца. Калі паглядзець на спадчыну маладняка, то самыя якасныя вершы, самыя сапраўдныя іх творы трэба шукаць. Па-першае, былі спаленыя ў НКВД. Другая група – гэта тое, што надрукавана ў тагачасных газетах, куды яшчэ можна было трапіць. Ужо трэцяга шэрагу вершы траплялі ў зборнікі, і ўжо толькі тое, што зусім нельга назваць мастацтвам, тое, што з'яўлялася сацыяльным заказам і спробай падбудавацца, спробай неяк інтэгравацца ў гэтую рэчаіснасць, якая выбудоўвалася, гэта ўжо тое, што мы сёння маем у перавыданнях 50-х, 60-х і нават 70-х гадоў. Уявіце сабе, што нам тут засталося ад таго, што гэта было насамрэч. Дзякуй Богу, што былі газеты і што яны больш у асноўным захаваліся. Пасля таго, як адышло ўзвышша і партыйныя органы далі дазвол на ўтварэнне ўзвышша, пісьменнікі разумеюць, што зараз яны таксама могуць утварыць нешта сваё, сыходзячы са сваіх уяўленняў пра мастацтва, пра культуру. І вось тут пачынаецца гэты такі невялікі перыяд зусім, калі наша літаратурнае жыццё становіцца вельмі пярэстым з пункту гледжання груповак літаратурных. У снежні 26-го у Мстиславе маладзенькія паэты Таубін і Астапенка запачатковваюць агняцвет. Агняцвет практычна не паспеў нічога зрабіць, іх зарубілі імгненна, таму што 26-й год ужо сочаць за ўсім гэтым, але спроба была, статут быў, дэкларацыя была, і агняцвет таксама імкнуўся адарвацца ад палітычна складніку і займацца выключна мастацтвам. У красавіку 27-го з маладняка выдзяляецца група «Проблеск». Гэта мінчане ў асноўным. На пачатку здарыўся чыста чалавечы скандал у менскай філіі маладняка. Вынікам гэтага чалавечага скандалу стала вось афармленне згуртавання беларускага «Проблеск», куды ўвайшлі Алесь Гурло, Янка Бобрик, Тодар Клішторны, Янка Туміловіч і іншыя. У верасні 27-го запачаткавалася беларуская літаратурна-мастацкая камуна. Гэта нібыта такія нашы футурысты беларускія, па меншай меры так яны сябе дэкларавалі. Павлюк Шукайла, Петрусь Броўка, Ян Скрыган, Алесь Гародня, Росквіт. Іх альманах адлюстроўвае тое, што яны рабілі. У снежні 27-го з'яўляецца згуртаванне «Полымя» з Янкам Купалам, са Цішкай Гартным, то бок туды ўвайшлі нават старэйшыя пісьменнікі, і туды ў «Полымя» сыходзяць кіруючае ядро маладняка, сыходзяць Дудар, Чарот і Зарэцкі. То бок з 27-го года, са снежня 27-го, маладняк абяскроўлены цалкам, таму што ўсё, што было ў ім жывога, ўсё, што было ў ім менавіта мастацкага, ўсё, што хацела развівацца далей, гэта ўсё разышлося па групоўках рознай ступені паспяховасці, але гэта былі менавіта людзі, якія хацелі рабіць літаратуру ўжо, не беларусізацыю, не палітычныя працэсы, не нацыю будаваць, а хацелі рабіць літаратуру. Яны ўсе амаль разышліся, але маладняк успрымаўся імі ўсімі як дом, як дзяцінства. Яны вельмі былі прывязаныя да памяці маладнякоўскай, да гісторыі маладнякоўскай, да таго, што зараз адбываецца з маладняком. І таму, канешне, не гледзячы на тое, што ўсе былі разведзеныя па групіроўках, маладняк, ён быў пад пільнай увагай і саміх пісьменнікаў таксама. Ну і наяўнасць усіх гэтых групіровак, і наяўнасць вельмі такога жудаснага напружання, мы пра яго пагаворым на іншай лекцыі, паміж узвышшам і маладняком, а потым паміж узвышша і ў некаторай ступені «Полымя», паколькі там быў Цішка Гартны, такі зацяты змагар з узвышэнцамі. Разгараецца наймацнейшая літаратурная дыскусія,
на фоне якой адначасова падымаюцца і палітычныя пытанні, таму што маладнякоўцы, якія лічылі сабе багамі-стваральнікамі, якія лічылі сабе таксама аўтарамі таго, што будуецца, яны пачынаюць заўважаць, што справа ідзе некуды не туды. І яны нават маладыя пачынаюць заўважаць, што замест роўнасці вось гэтых савецкіх рэспублік яны атрымліваюць моцны ціск Москвы, і яны атрымліваюць яго яшчэ мацнейшым, чым ён быў да таго. Яны разумеюць, што вялікія праблемы з калектывізацыяй, таму што яны-то ўсе ў асноўным былі хлопцы гарадскія. І як кожны малады чалавек, да, яны не былі такімі зацятымі прыхільнікамі сялянскай працы. Таму, канешне, вось калектывізацыя, вызваленне сялян ад сельскагаспадарчых усіх гэтых момантаў, яны свята верылі, што гэта добра. Але калі яны паехалі на калектывізацыю, калі яны паехалі глядзець, што адбываецца, і калі яны размаўлялі з бацькамі, прыкладам Глебка, Лужанін, яны былі з вёсак, то Александровичу, Дудару няма куды было ехаць, яны былі з гораду, і яны не разумелі этой праблематыкі. А Зарэцкі, Глебка, Лужанін, яны раптам заўважаюць, што это зусім усё не так прыўкрасна, як это малявалася. І Зарэцкі піша «Вязьмо», свой раман, які грунтоўна паказвае супярэчлівасці гэтага працэсу. Калектывізацыя. Так, вялікія пытанні, партыйны ціск, вялікія пытанні, праблемы са свабодай слова, гэта ўсё, яны ўсё гэта бачаць, яны імкнуцца ад гэтага неяк з гэтым змагацца, пішуць у газетах, дзякуй Богу, у іх ёсць гэтыя пляцоўкі, і вялікая колькасць выходзіць публіцыстычных, нейкіх асцярожных, канешне, але між тым дастаткова гучных выступаў, ініцыяваных менавіта пісьменнікамі, супраць гэтых вось усіх праблем, і супраць уціску, і супраць русіфікацыі, і супраць згортвання працэсаў беларусізацыі, і супраць палітычных адхіленняў ад той лініі, якую яны сабе лічылі правільнай. І гэтая дыскусія нібыта літаратурная, яна ўсё адно моцна палітызаваная, і, канешне, яна вядзецца з такіх пазіцый групавых, так? То бок сваіх ніхто не ганьбіць, затое чужых, што б яны там не зрабілі, што б яны там не напісалі, ганьбаць як след. З'яўляецца гэты вось момант групаўшчыны, калі ўжо дыскусія уласна па літаратурных пытаннях не мае сэнсу, таму што яна вядзецца не па літаратурных крытэрыях і тычыцца не эстэтычных нейкіх катэгорый. І ўрэшце рэшты 9 красавіка 28 года просто забараняецца на ўзроўні ЦК КПБ, забараняецца арганізацыя дыспутаў, публікацыя рэцэнзій і крытычных разбораў ад імя літаратурных груп. Все. То бок красавік 28 гэта фактычна такое спынення літаратурнай дыскусіі гвалтоўным метадам. І гэта, канешне, азначае пераход да такой сур'ёзнай цэнтралізацыі улады ў літаратуры пад партыйнае кіраўніцтва. Гэта адбываецца ў красавіку. Гэта супадае, такая пазіцыя, яна, канешне, узгодненая з Масквой. Гэта ўсё супадае з тым, што Масква мае намеры прывесці вось гэты пярэсты такі літаратурны працэс у нейкія зразумелыя і лёгка кантраляваныя рэчы. І спачатку усе літаратурныя згуртаванні такім ці іншым чынам аб'ядноўваюцца ў філіялы ВАПа, Всероссийская ассоциация пролетарских писателей. Тут на Беларусі гэта БелАП, і з'езд маладняка, які павінен быў праводзіцца раз у 5 год. Вось ён быў першы раз у 3 гады, першы быў у 25-м годзе, і вось зараз у лістападзе 28-га павінен адбыцца другі з'езд маладняка. Ён жа стаўся і з'ездам апошнім, таму што на гэтым з'ездзе было паднятае пытанне о тым, што маладняк знікае, а на ягоным месцы утвараецца БелАП. І гэты з'езд ён быў вельмі драматычны, таму што
супраць таго, каб здаць маладняк Белапу, паўсталі ўсе тыя, хто ўжо не быў у маладняку. Маладняк тады быў дастаткова слабы ў сэнсе асобаў. Так, мы на сёння, хаця на той момант у маладняку заставаліся ў кіруючым ядры і Платон Галавач, і Міхай Слынькоў, так, ну і менш вядомыя Рыгор Мурашка, так, ну, то бок пісьменнікі дастаткова моцныя, але без вось гэтай харызмы і усведамлення сябе галоўнымі ў гэтым працэсе. І на з'езд маладняка прыходзяць Александрович, прыходзіць Дудар, прыходзяць Зарэцкі, яны прыходзяць, яны пачынаюць агітаваць маладнякоўцаў, бегаць за імі, прасіць, спрачацца, пераконваць, каб яны не здавалі маладняк, каб яны не галасавалі за Белап. Вельмі драматычна гэта ўсё адбываецца, ім удаецца на свой бок перацягнуць менскую філію. Менская філія амаль у поўным складзе галасуе супраць надання назвы Белапу. Яны хацелі хаця б захаваць назву. Яны разумелі, што ўсё адно, канешне, трэба ўваходзіць у ВАП, ўсё адно яны хацелі хаця б адбіць назву, пакінуць маладняк замест Белапу, але не гледзячы вось на гэты пратэст, на гэтае ўсё, Белап быў заснаваны, і па радах пайшла, ось я планавала вершы зачытаць, напэўна, ўсе скопам трэба будзе зачытаць. Па радах пайшоў вось гэты верш, які надрукаваў Владзімір Міхнюк, калі дамогся архіваў КДБ, то бок гэты верш, канешне, не быў надрукаваны, ён, канешне, ляжаў у асабістай справе Дудара, і быў надрукаваны толькі напрыканцы 90-х. Ну, вось гэты верш, маладняк, ён такі быў вершаваны летапісец маладняка, у яго шмат вершаў, якія адлюстроўваюць гісторыю маладняка. І проста па рядах пабегла паперка з гэтым вершам, вось як асэнсоўвае Алесь Дудар тое, што адбылося з маладняком, які ён расставляе акцэнты проста ў той дзень, той самы дзень, як гэта адбылося. Дол капалі яму далакопы даўно, далакопы чужыя, не нашы. Вы падмурак для нас, для сяўбы нашай гной, для жывёліны нашая паша. Самі вінны ва ўсім. Ляжа ганьба на нас, наша воля, наш розум і сіла, хай маўчаць і цяпер, у гэты дзень, у гэты час, над глыбокай і свежай магілай. Не гледзячы на тое, што гэта паэтычны экспромт, што гэта проста эмацыйны водгук, але тут, насамрэч, адлюстравана ўсё, што ціснула на маладняк. І воля чужых, і уласныя недахоп сілаў, і немагчымасць. Ужо ў 28 годзе гэта было зразумела, што ты павінен кантраляваць кожнае слово, якое ты пішаш, і ўсё тое, што вырывалася з іх, яно вырывалася насуперак. І яны, канешне, разумелі і сваю віну, і віну гістарычных абставін, ўсё добра разумелі, і між тым у 28 годзе маладняк сканчае сваё існаванне. Праз год будзе разгромлена ўзвышша, і ў 30-м годзе беларуская літаратура страціць 108 культурнікаў, якія такім ці іншым чынам былі далучаны да яе. Потым з 30 па 37 гэта будуць такія спарадычныя арышты і высылкі, не масавыя, але ўсё ж такі істотныя, таму што выедзе Лужанін, выедзе Таубін, Астапенка будуць высланыя ў Цюмень. Ну і ў 37-м ўсё гэта скончыцца расстрэлам 29 кастрычніка. Маладнякоўцы вялі летапіс паэтычны, і шмат якія з маладнякоўскіх гісторый, з маладнякоўскіх нейкіх момантаў адлюстравана ў тым ліку і ў вершах. І так атрымалася, што я іх ужо тады зачытаю адзін за адным, і проста тая гісторыя палітычная, якую я расказала словамі, вы зараз пабачыце, як яна асэнсоўвалася вершамі. Гэта, канешне, вершы паўсядзённыя, гэта водгукі на тыя падзеі, якія адбываліся. Гэта шмат у чым публіцыстыка, але ведаючы цяпер грунт
гістарычны ўсяму гэтаму, мы можам зусім па-іншаму успрыняць тое, што там пісалася. І вось верш 24-го года Алеся Дудара, адзін з самых знакамітых ягоных вершаў, які вось ілюструе якраз тую веру святую у тое, што адбываецца, і захапленне самімі сабой, што яны ў гэтым усім удзельнічаюць, і захапленнем наогул часам і тымі магчымасцямі, якія ён перад імі адкрывае, паэтам рэвалюцыі. Мы дзеці рэвалюцыі, кастрычніка, сыны. У дзень радасці кіпучая на свет з'явілись мы. Над нашаю калыскаю нясумны матчын спеў. Грымелі дні агністыя, змагання гром гудзеў. Нас цешыў песняй казкаю крывавы бог вайны. Для нас служылі цацкамі былыя кайданы. Акопы былі школай нам, указкамі штыкі. Гульня была вясёлая, у паны і басякі. Гулялі не на жарты мы той гульнёй жылі. Паставілі на карту мы жыццё у той гульні. Мы выйгралі. У полымі палаючага дня чырвонай перамогою спынілася вайна, і ў грудзях ненатружаных крываваю гульнёй бліснуў матыў абуджаны, гук песні агнявой. Паём віхурай песні мы, агнём рытмуем іх. Нема ў іх гнілі плесені, няма ў іх слёз нямых. У іх гоман сталі звонкая, удары малатка. Напевы агнятонная фабрычнага гудка. Іх песнямі весеннімі звівае чарназём. Лясы прыгожаць ценьмі іх весёлы срэбразвон. У іх не апіваюцца мінулыя векі, у іх вітаюць раніцу працоўныя палкі. Прайшлі мы сцежкі вузкія, да сонца мы ідём. Сталёвым звонам мускулаў мы волі гімн пяём. У дзень радасці кіпучая на свет з'явілись мы, дзеці рэвалюцыі, кастрычніка, сыны. Абсалютна шчыра і абсалютна па палічках раскладзена тое, з чым яны прыходзілі ў літаратуры 19 год Алесю Дудару, калі ён піша гэты верш. Владимир Дубоўка у 25-м годзе, калі ў маладняку адбываўся перадраскольныя вось гэтыя працэсы, і перад тым, як Дубоўка выйшаў з маладняка, ён піша верш такі. І было ўвосень, калі стрыглі поле, і на поле слалі дываны лістоў. Засмылела сэрца ў нечываным болю, вельмі многа крыўды, вельмі мала слоў. І было ўвосень, я сказаў аднойчы, больш не дакрануцца мае пальцы струн, і пайду да мэты, сцяўшы зубы моўчкі, і назад не гляну, як Ван Чжао Цзюнь, сейчас паясню. І было ўвосень, я сказаў на ростань, тое, што звенела, больш няма таго, і апошняй песні зазвенела постаць, жыватворчы праглынуў агонь. Тут нібыта цвіком тарчыць гэта Ван Чжао Цзюнь, якую, мы не разумеем прыкладам з вами, хто гэта, і, канешне, не разумелі, хто гэта тыя, хто потым павінен быў друкаваць гэтую апошнюю песню. То бок гэта было такое ўжо эзопава мова, гэта было такое прывітанне сапіенціса тым, хто разумее, да, бо Ван Чжао Цзюнь гэта дзеячка кітайская дзяржаўная, якая якраз была вядомая тым, яшчэ тых часоў нейкіх іхных імперій кітайскіх, была вядомая менавіта падтрымкай нацыянальных меншасцяў і сваёй працай з нацыянальнымі меншасцямі і абаронай іх правоў. То бок тут прывітанне вялікае маскоўскаму ўціску і сцвярджэнне таго, што як Ван Чжао Цзюнь, ён не будзе нікуды глядзець, а будзе ісці далей сваім шляхам ад Дубоўкі. Яшчэ адзін верш напэўна, да, яшчэ адзін верш напісаны Алесем Дударом у той дзень, калі адбыўся раскол маладняка. Ось вы гартаеце пратакол, глядзіце на яго, так? Мы разумеем падзею, адыход узвышша, а зараз мы маем магчымасць пачуць паэтычны водгук, менавіта напісаны ў той дзень. У Дудара некалькі такіх вершаў. Маладняк яшчэ не памёр, яшчэ толькі з яго выйшлі 5 чалавек. А вось як гэта адчувае Алесь Дудар.
Усё прайшло, і следу больш няма, і мяцежны шлях, і перазвоны. Скрозь тугу, імглістасць і туман усё прайшло, без крыўд і без праклёнаў. Насамрэч, з крыўдамі і праклёнамі, но ладно. Калі трэба, пойдзем на нажы, сэрца вытачым на жвір, на камень. Мы жылі, жывём і будзем жыць, бо ў прасторах заўтра спатыкаем. Шмат было, шмат будзе перашкод, спавіюць туманы пуцявіны, толькі крок сталёвей з году ў год, шлях шырэй з гадзіны у гадзіну. Шмат было прастораў і журбы, шмат імкненняў, звыклых і нязвыклых. Ох, як цяжка сцежкі церабіць да шляхоў далёкіх і вялікіх. Калі трэба згінуць, ну дык што? Шмат прайшлі, не шкода і загінуць. Не павінна змоўкнуць хараство. Будзе воля дружнай і адзінай. Можа, скажуць, не па сілам боль, радасці і крыўды не па сілам, усё роўна. Чым далей, тым больш. Толькі брунь буйней закаласіла. З намі, знаем, нами пройденных путін не забыць, не знішчыць, не закрэсліць, не спыняцца, а далей ісці да жыцця, да радасці і песні. Вось такі водгук, і насамрэч гэта была іх пазіцыя, і гэта было, напэўна, адзінае, што іх ратавала, тое, што яны разумелі, што цяжка сцежкі церабіць, але яны імі ідуць, яны іх пракладаюць, і гэта галоўнае, што яны пакінуць тым, хто будзе ісці далей. І я пакуль сёння ехала на лекцыю, вспомнила нешта пра гэтыя падмуркі дома Луцкевіча, якія зараз Павел Каралёў адзіночку бараніў, адбіваў там ад гэтых экскаватараў. І падмуркі гэтыя, разумееце, што як бы ўсё знішчана, дома Луцкевічаў няма, бані Плаўскага няма, нічога гэтага няма, і ўсё это пад травой парка Купалы, але як толькі экскаватар капнуў, падмуркі іх немагчыма знішчыць. Яны там ёсць, яны туды ўраслі, і гэта тое, што мы маем усё, гэта нашы багацце, гэта падмуркі. Можа, тое, што зверху яно там зруйнаванае, знішчанае, папаленае, яшчэ некуды там знікла, але у зямлі-то ёсць усё. І ў гэтым вялікая і праўда маладняка, і вялікая сіла маладняка. Тое, што яны сталіся тымі падмуркамі, на якіх расце і будзе расці далей беларуская літаратура, таму што яны вартыя гэтага, і яны на гэта працавалі ўсё сваё жыццё цалкам свядома і аддаючыся напоўніцу. Вось тое, што я хацела сёння расказаць, ёсць яшчэ там крышачку часу задаць пытанні. У мяне пытанне. Вы упомянули знішчаныя вершы у КГБ. Это что, рукописные, якія ў адным экземпляры былі? Ну, конечно. То бок па ўспамінах Сергея Граховскага. Я не ведаю, ці супадаюць гэтыя дакумент і ўспаміны, так? Ці пра тое кажа Граховскі, пра што кажуць дакументы, але мы ведаем акт ад 1 жніўня 1937 года, акт падпісаны Сакаловым, я не памятаю ягоную пасаду, ці то старшы лейтенант, ці то хто. Акт о знішчэнні рэчыўных доказаў па справе нацыянал-фашысцкай арганізацыі, па якой праходзілі вось нашы расстраляныя паэты. Былі знішчаны рукапісы, лісты і ўсе паперы, якія былі адабраныя пры обшуках. З пратаколаў допытаў, з пратаколаў і наогул з гэтых дакументаў, якія суправаджалі вязняў, мы ведаем, што у аднаго Царэцкага толькі была адабраная рукапіс больш за 1000 лістоў, у аднаго Дудара было адабрана больш за 100 прыватных лістоў, а адбіраліся лісты, а это была перапіска з Сасюрам, з Хвылёвым, то бок з украінцамі, з Гартам, з Вапліте. Так, то бок это было, канешне, тое, што яны разумелі, што яны паляць, бо пры обшуках заўсёды прысутнічалі эксперты ад НКВД, яны паказвалі это бером. І Граховскі вспамінае, які ў той час быў увязнены, які бачыў ва ўнутраным двары, Граховскі вспамінае, што 2 тыдні гарэла вогнішча. Ці гэта было тое вогнішча, дзе паліліся рэчы па акту 1 жніўня, ці гэта было нейкае іншае
іншае вогнішча. Мы не ведаем, як гэта супаставіць, але між тым тое, што гарэла неверагодная колькасць тэкстаў, і тэкстаў, я б сказала, першай катэгорыі якасці, бо яны не праходзілі ў друк, а значыцца, яны былі самыя шчырыя, і там веліся і фармальныя пошукі, фармалізм на той момант быў ужо пад пытаннем, веліся пошукі фармальныя, веліся пошукі зместу, што гэта было менавіта тое, да чаго яны ўжо дараслі, гэта былі ўжо 30-гадовыя паэты і пісьменнікі ў самай сваёй моцы. То бок тое, што гэта было знішчана, это факт. Ну і ёсць у нас такая надзея, ёсць такія спадзевы, калі адкрыюцца архівы, прыкладам Міхнюк у асабістай справе Алеся Дудара знайшоў ажно 4 вершы. Адзін з іх я сёння прачытала, правда, капалі яму далакопы даўно. Другі верш мы ўсе ведаем, пасеклі край наш папалам. І яшчэ 2 вершы ёсць, адзін нават з інвектыўнай лексікай. Ну, ёсць тут у выбраных творах, то бок гэта былі менавіта, но тое, што не для друку, а значыцца, яно было самае якаснае. І ёсць, канешне, надзея на то, што калі адкрыюцца архівы, мы зможам там, магчыма, яшчэ па 3, 4, 5 вершаў адшукаць. Ёсць надзея на тое, што можна нешта адшукаць у нейкіх архівах, прыкладам Таубіна. Трэба ехаць у Цюмень, таму што Таубін правіў там даволі вялікі час, і ён нават там ставіў свае п'есы, тэксты не захавалася. Была там нейкая ў яго жанчына, і магчыма, ну, ведаеце, всякае бывае, знаходзяцца неверагодныя рэчы. Можа быць, недзе ёсць архіў Юлія Таубіна. Ёсць надзея на тое, што пашырыцца архіў Змітрака Астапенкі. Ёсць надзея на тое, што можна здабыць праз прыватных лиц, мы таксама над гэтым працуем, архіў Міхася Багуна, таму што Багун вельмі моцны паэт, але мы маем яго толькі па зборніках 70-х. То бок мы не ведаем сапраўдна, мы толькі бачым, што ён моцны паэт, але мы разумеем, што ён мацнейшы за тое, што напісана вось у гэтых зборніках. Вось яшчэ Міхась Багун, зараз шукаецца Сергея Стрейка. То бок вось гэтыя тэксты знішчаныя, зараз ідзе вельмі сур'ёзная праца па тым, каб іх знайсці хаця б па аднаму-двум. Вчера в Нарве обнаружил неопубликованные работы Андрея Александровича, которые его сын сдал после его смерти. Это в ЦКшном архиве, и те сказали, нет, вы давайте сейчас публиковать не будем. Не далі? Не далі. Ну, я вас запытаюся шифры. Гэта вот я заодно і прадставлю вам. Гэта внучаты племяннік Андрея Александровича, внук Олесі Александровича Купаловой, улюбленой актрисы, які приїхав аж з Іркутска. Там зараз Олеся Александрович спадчыннікі жывуць. Мы, напэўна, ўжо павінны вызваляць памяшканне для наступнай лекцыі. Я так разумею, так? Ну, я прийшов, в принципі... Да, в принципі, ви можете йти, так? Видно не то, що вже треба одразу. Ага, ну мы ще, ну ось такі справи. Ну, калі што, можна будзе яшчэ нейкія пытанні, можа яны з'явяцца на наступнай лекцыі, она будзе ў середу, і я ўжо буду тады казаць пра паэтыку, непасрэдна пра тое, што адбывалася ў мастацтве. Маладняк. А маленькое питание про Олеся Сенкевича. Ён не продак, потом нашчадка Юрия Сенкевича. Сенкевича расстраляли ў 38-м, і я не ведаю сказаць па праўдзе, што і як. Это трэба заняцца. Вось Олеся Фоміча Адамовича мы ж зараз раскруцілі, і ўсю вялікую колькасць, у іх жа такая разгалінаваная аказалася моцная дыяспара гэтых Адамовичаў, і яны і па тым браце, і па тым браце, у братоў было некалькі жонак, то бок Адамовичаў вялікай колькасці, мы зараз імі ўсімі на сувязі, і нават знайшлі ж вось і фотаздымак Олеся Фоміча, і ёсць надзея, што раптам нешта з папераў знойдзецца. Но трэба займацца і Олесем Сенкевичам, но Сенкевич фігура такая больш складаная і больш такая, ну такая, з пытаннямі. Таму гэта наступная будзе. Ужо такая плынь. Дзякуй шчыры, што прыйшлі.
Буду тоді вас чекати наступної середу. Приходьте, коли ласка.